Караценька, чым адрозніваецца піва ад элю? З вами Прыдыбайлавы бровар у пошуках беларускага піва. Зараз лічыцца, што эль гэта піва, якое зброжана на элевых дражджах верхавога абражэння. Але раней было не так. У 13-15 стагоддзях сяляне часцей варылі эль, чым піва, бо эль прасцей ды быстрэй згатаваць, чым тое піва. Так, каб зразумець разніцу, давайце пройдземся па працэсу прыгатавання піва. Па-першае, бяром молаты солад і ўсыпаем яго ў катку з гарачай вадою для запарвання, ці, як кажуць півавары, для зацірання сусла. Па-другое, пасля запарвання трэба адфільтраваць сусла, то бок раздзяліць саладовую кашу ад вадкасці. Па-трэцяе, пераліваем сусло ў кацёл і варым каля гадзіны з даданнем хмелю. Па-чацвёртае, пасля варэння пераліваем сусло ў бочку, астужаем ды адбражваем. Ну і ўсё, піва гатова. А эль жа робіцца ўсё тое самае, але без трэцяга кроку. Варэння сусла з хмелем не было. То бок саладковае сусла адразу выбражвалі. І калі півавар хацеў дадаць гаркаты, то ў працэсе абражэння ён дадаваў сумесь розных зёлак ды насення, такія як кмен, палын, ядловец і гэтак далей. І клікалі раней гэтую сумесь на манастырскі манер груйт. Працей кажучы, эль гэта піва без хмелю, настоянае на зёлках.